У гэтыя выходныя тэрміновая нарада. Я не магу, сэр, я абяцаў жонцы і дачцэ адвезці іх на адпачынак. Плануецца 20% скарачэнне. Вы абяцалі гэтым людзям добрую працу, а ты пайсці на ўсё дзеля кампаніі. Прыемнага адпачынку вам. Што рабіць, што рабіць, што рабіць? Сапраўды, што рабіць? Вінні? Крыстафер Робін. Я зламаны, але я не бачу расколін. Толькі што некалькі маршчын.